У 2026 годзе плацяжы за ЖКГ вырастуць прыкладна на 22 рубля. Афіцыйная логіка простая: больш грошай, менш аварый. Але вось праблема. Падаецца, што рызыкі нікуды не знікаюць. Эксперты альянсу «Зелёная Беларусь» прааналізавалі, як працуе ЖКГ ў вялікіх гарадах, і выснова жорсткая. Сістэма застаецца вельмі ўразлівай. Самыя небяспечныя сцэнары – масавыя адключэнні электрычнасці, аварыі на цепласетках зімой, праблемы з вадой, экстрэмальнае надвор'е і кадравы крызіс. Адзін збой і запускаецца ланцужок праблем. Без святла няма вады, без вады цяпла, без цяпла нармальнага жыцця. Так, аварыйныя службы існуюць, але даследаванне паказвае, што інфраструктура зношаная, рэзерваў мала, альтэрнатыўных пастаўшчыкоў амаль няма, а досведныя спецыялісты сыходзяць. Гэта значыць, што нават рост тарыфаў не гарантуе стабільнасці. Фактычна мы ўжо плацім больш, але за сістэму, якая яшчэ не гатовая да вялікіх шокаў. І галоўнае пытанне тут вельмі простае: ці стануць гэтыя грошы інвестыцыяй у бяспеку, альбо рызыкі проста застануцца з намі, толькі даражэй. Глядзіце поўную аналітыку на нашым сайце belarusgreen.vision.